Да мудраца наш даўгавух не трапіў, збіўся недзе з дарогі. Цяжка ўявіць, дзе і колькі часу ён блукаў у пошуках радзімы, але нейкім чынам трапіў у краіну, дзе была вечная зіма. Знясілены заснуў, а прачнуўся ад дзікага сіверу і холаду. Ой, як жа холадна! Куды я трапіў? Гэта, пэўна, не мая радзіма. У нас, вядома, ёсць зімы на маёй радзіме, але не настолькі марозныя. Ой, я тут зусім замерзну. Што мне рабіць? Дапамажыце. Ну, хоць хто-небудзь. Дапамажыце. Заяц, адкуль ты тут? А дзе я? Ты мядзведзь? Ты яшчэ і белы? Так, я белы мядзведзь, я ў сябе на радзіме, у Арктыцы. У Арктыцы? Як жа я сюды трапіў? Гэта ж, калі я не памыляюся, самы паўночны полюс зямлі. Ну, вядома ж, самая паўночная кропка зямлі. А ты куды ішоў? А я ішоў дадому, на радзіму. А як называецца твоя радзіма? Беларусь, лепшая ў свеце краіна. І чым жа яна лепшая? Дзе яна знаходзіцца? Беларусь знаходзіцца ў цэнтры ўсходняй Еўропы. Наша краіна з багатай гісторыяй і традыцый, шыкоўнай прыродай, культурай, архітэктурай, якая цудоўная. Яна славіцца багаццем лясоў, азёр і рэк. Яе невыпадкова называюць лёгкімі Еўропы. Паветра чыстае, духмянае. Водар лугоў, палёў непаўторны, а кухня якая смачная, морква, капуста. Ды што там казаць, лепшая краіна ў свеце. Пачакай, дык чаго ты тут цягаешся? Ідзі на сваю радзіму. Я ж кажу, я заблудзіўся, страціў памяць і нават не памятаю, як завуць маю радзіму. Як гэта не памятаеш? Як жа не ведаеш? Ты ж толькі што сам яе назваў. Я? Назваў? Калі? Ды толькі што. А як я назваў? Як? Дзіўны заяц. Беларусь, здаецца. Беларусь! Беларусь! Ура! Беларусь! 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 Ты што, заяц, звар'яцеў? Не, наадварот, паразумнеў. Але, на жаль, я не ведаю, як трапіць на радзіму. Я так далёка ад яе. Ой, што ж рабіць? Я ў гэтым табе, магчыма, дапамагу. Да нас на полюс экспедыцыя прыляцела. Здаецца, сярод іх і беларусы ёсць. Думаю, яны забяруць цябе з сабой. Чаму не? Беларусы добразычлівыя людзі. Так, беларусы народ шчыры. А ты ў гэтым упэўнены? Вядома ж, упэўнены. Яны не раз падтрымлівалі нас, мядзведзяў, тут у бядзе. А дзе тая экспедыцыя? Адзем, пакажу. Глянь, зайчык сядзіць. І адкуль ён узяўся на паўночным полюсе? Зусім замёрз. Ледзьве дыхае. Давай яго з сабой забяру. Куды? Мы ж дадому ўжо паляцім. Вось і забяром яго у Беларусь. А ты правы. Нават калі ён там ніколі і не быў,
Я ўпэўнена, што яму там спадабаецца. Я был там, был. Беларусь моя родина. Бач ты яго, нешта папісквае, як быццам згаджаецца з намі. Сходим, сходим. Я додому хочу. А хто б не згадзіўся? Усе, хто пабываў у Беларусі, застаўся задаволены. Наша краіна прыгожая, гасцінная, утульная. Ёсць што паглядзець, ёсць дзе адпачыць. Так, пара збірацца ў дарогу. Штосьці я таксама вельмі засмуцілася па сваёй радзіме. Дадому хочацца. І мне хочацца. Хадзем, зайчык, завязём цябе ў цудоўную краіну пад назвай Беларусь. Ура! Зноў нешта прапішчаў. Такое адчуванне, што мову нашу разумее. Ну, паляцелі дадому. Эх, як добра дома! У сваім краі, як у раі. А вы ведаеце, я нават на самалёце лятаў пад самымі воблакамі. І цяпер дакладна ведаю, чаму нашу Беларусь называюць зямлёй пад белымі крыламі. Столькі буслоў бачыў. Як добра на сваёй радзіме. Праўду людзі кажуць, няма смачнейшай вадзіцы, чым з роднай крыніцы. А яно так, напіўся з крынічкі вады, сцюдзёнай, халоднай, і сіл прыбавілася. Як жа я люблю сваю Беларусь! І вы, мае дарагія сябры, любіце і шануйце сваю радзіму. Цяпер я дакладна разумею, што чалавек без радзімы, што птушка без крылаў. Дзе і нарадзіўся, там і прыгадзіўся. Пайду памяць трэніраваць, каб зноў чаго не забыць. І вы таксама цвёрда запомніце, ваша зямля, ваша радзіма завецца светла. Беларусь!